Сёння пятница 13-го і навіны будуць адпаведнымі. Лукашенко учыніў жорсткі разнос Хрэніну, а Менск паралізаваў маштабны тралейбусны калапс. Скандал з паласатай скачінай у КХЛ і продаж кватэры Герасімені. І рыхтуемся. У Беларусь вяртаюцца маразы да мінус 24 градусаў. Гэта праграма Белсат онлайн, і мы пачынаем. У Берасці адбылося трагічнае дарожна-транспартавае здарэнне. Учора, каля 19 гадзіны на вуліцы Вясёлкавай 27-гадовы кіроўца аўтамабіля «Мерседес» збіў пешахода. Паводле папярэдніх звестак, аварыя здарылася непадалёк ад прыпынку Новасельская, калі жанчына пераходзіла дарогу па рэгуляваным пераходзе. Ад атрыманых траўмаў жанчына памерла на месцы. Ейная асоба пакуль не вызначаная. На месцы здарэння працавалі работнікі ДАІ і следча-аператыўная група, якія высвятляюць усе абставіны трагедыі. І яшчэ адно жудаснае ДТЗ, але ўжо каля вёскі Шыкавічы ў Мядзельскім раёне. Сутыкнуліся легкавы аўтамабіль і аўтобус. Удар быў такой моцы, што кіроўца легкавіка аказаўся заблакаваны сярод металу. На месца здарэння аператыўна прыбылі ратавальнікі Міністэрства надзвычайных сітуацыяў. Пры дапамозе гідраўлічнага інструменту яны дэблакавалі пацярпелага і перадалі яго медыкам. Кіроўца быў тэрмінова шпіталізаваны. Цяпер праваахоўнікі высвятляюць усе абставіны здарэння. А для многіх менскіх аўтамабілістаў гэтая раніца пачалася не з кавы. На шашы М1 у ваколіцы мікрараёну Сокал адбылося адразу некалькі сур'ёзных ДТЗ, у выніку чаго ўтварыўся велізарны затор. У авангардзе затору адзін аўтамабіль апынуўся ў кувеце, другі перакуліўся, а трэці перагарадзіў дарогу. На піку затор расцягнуўся больш, чым на 3 кіламетры. На месцы працавалі медыкі, а ДАІ пакуль не паведамляе пра колькасць пацярпелых. Прычыну сталася рэзкае пацяпленне, якое змяніла дарожныя умовы. Работнікі ДАІ заклікаюць кіроўцаў быць вельмі асцярожнымі. Пятніца 13-го сталася сапраўдным выпрабаваннем не толькі для аўтамабілістаў, але і для звычайных менчукоў. Раніцу ў гадзіну пік у горадзе масава спыніўся рух тралейбусаў. Дзясяткі маршрутаў ад Малінаўкі да Зялёнага Лугу і ад Сухарова да Серабранкі аказаліся паралізаванымі. Пасажыры сутыкнуліся з неабходнасцю шукаць альтэрнатыўныя спосабы дабрацца да працы, а Менсктранс тэрмінова замяніў электратранспарт аўтобусамі. Галоўную прычыну Менсктранс назваў шматлікія пашкоджанні кантактнай сеткі. Шмат каму гэта падалося дзіўным, бо звычайна правады рвуцца ад марозу і галалёду. Аднак цяпер у Менску тэмпература паветра застаецца плюсавай. Спецыялісты-сіноптыкі патлумачылі, што віной усяму адвекцыйныя туманы. Калі цёплае і вільготнае паветра кранаецца халоднай паверхні, утвараецца густы туман. У горадзе сітуацыя пагаршаецца тым, што дарогі пасыпаюць соллю. Солевы аэразоль падымаецца ў паветра і асядае на кантактных правадах. Пры высокай вільготнасці гэта рэзка павялічвае паверхневую праводнасць правадоў. У выніку адбываюцца выцекі току і кароткія замыканні. Правады пачынаюць іскрыць, а сетка не вытрымлівае нагрузкі. Такія выцекі току небяспечныя не толькі для тэхнікі, але і для людзей. Нядаўна ў Менску здарыўся інцыдэнт, калі дзяўчына ударыла токам пры спробе зайсці ў тралейбус. Александр Лукашенко здзейсніў раптоўны візіт на 227-й агульнавайсковы палігон Барысаўскі для праверкі боегатовасці войска. Атмасфера візіту была далёкай ад святочнай, а сітуацыя аказалася напоўненай інтрыгамі і незадаволенасцю. На палігоне Лукашенко пацікавіўся ў дзяржсакратара Рады бяспекі Александра Вальфовіча, ці ведаў міністр абароны Віктор Хрэнін пра візіт. Вальфовіч адказаў, што папярэдзіў міністра о 7-й раніцы. Гэта выклікала абурэнне Лукашэнкі. «Я даручаў о 6-й, гэта ён наўмысна», заявіў Лукашенко, намякнуўшы, што Вальфовіч фактычна падставіў Хрэніна, каб той не паспеў. Нарада праходзіла на камандна-назіральным пункце, які сваёй канструкцыяй нагадваў бункер. Насамрэч, гэта быў спецыяльна абсталяваны бліндаж, прызначаны для кіравання войскамі ў палявых умовах. Убачанае на стрэльбішчы не выклікала ў Лукашэнкі захаплення. Ён ацаніў вынікі стралянняў як так сабе. Лукашенко адкрыта пагражаў камандзірам батальёнаў, што з іх скуру будуць па-мужчынску дзерці за якасць падрыхтоўкі салдатаў. Віктор Хрэнін паспрабаваў апраўдвацца тым, што ў рэальных баявых абставінах вынікі заўсёды розныя, праз розны ўзровень падрыхтоўкі, але гэта не змяніла жорсткай пазіцыі дыктатара.
11 лютага на аўкцыёне ў Менску прадалі арыштаваную чатырохпакаёвую кватэру, у якой раней была прапісаная прызёрка алімпійскіх гульняў Александра Герасименя. Чатырохпакаёвая кватэра, што на вуліцы Філімонава, мае агульную плошчу 120,5 квадратнага метра. У ёй прапісаныя 3 асобы, у тым ліку 1 непаўналетні. Сярод абцяжарняў таксама арышт следчых органаў. Пачатковы кошт кватэры на гандляваннях складаў 376 800 рублёў. У выніку яе прадалі за 661 285 рублёў. Сярод прапісаных у кватэры асобаў Александра Герасименя, беларуская плыўчыха, двухразовая віцэ-чэмпіёнка алімпійскіх гульняў 2012 года, бронзавая прызёрка алімпійскіх гульняў 2016 года, уладальніца залатых узнагародаў чэмпіянатаў свету і Еўропы, шматразовая чэмпіёнка універсіядаў. З кастрычніка 2020 да красавіка 2022 узначальвала Беларускі фонд спартовай салідарнасці. Менскі гарадскі суд у 2022 годзе асудзіў яе і Александра Апейкіна да 12 гадоў пазбаўлення волі за заклікі да санкцыяў супраць Беларусі. Спартоўцы на судзе не прысутнічалі. Яны выехалі з Беларусі яшчэ ў восень 2020 года. Герасименя і Апейкін сталіся першымі беларусамі, каго ў Беларусі асудзілі завочна. У Менскім гарадскім судзе вынеслі прысуд вядомаму ў спартовых колах 40-гадоваму Мікіту Берашкову. Сын легендарнага рэдактара прэс-болу Владзіміра Берашкова і былы прэс-аташэ хакейнага «Дынама» быў абвінавачваны ў, цытата, спрыянні экстрэмісцкай дзейнасці. Апошнія 7 гадоў Мікіта працаваў прадзюсарам на расійскім канале Матч ТВ і жыў у Маскве. Пакуль невядома, калі менавіта яго затрымалі і колькі часу ён правёў у СІЗА. Дэталі справы не раскрываюцца. Мікіту Берашкову прысудзілі хатнюю хімію, абмежаванне волі без накіравання ў папраўчую установу. Напружаны матч КХЛ паміж Менскім «Дынама» і Яраслаўскім «Лакаматывам» адзначыўся судзейскім скандалам. На 43-й хвіліне пры ліку 1-1 суддзі выдалілі гульца «Дынама» Алекса Ліможа за сумнеўную падножку. Паўтор не пацвердзіў парушэння, але «Лакаматыў» зрэалізаваў большасць і выйшаў наперад. У адказ на рашэнне арбітраў фанаты пачалі гучна скандаваць «Паласатая скаціна, хэй-хэй». Такім чынам яны выказалі сваю нязгоду з дзеяннямі судзейскай брыгады, якія паўплывалі на хаду гульні. Нягледзячы на судзейскі скандал, «Дынама» здолела пераламаць хаду гульні і перамагло з лікам 4-2. Крычалка фанаў без каментара. На змену кароткай адлезе ў Беларусь зноў вяртаюцца маразы. Месцамі даволі моцныя. Пра гэта кажуць звесткі Белгідрамету. У суботу, 14 лютага, у Беларусі чакаецца перавага воблачнага надвор'я, шмат у якіх раёнах пройдуць ападкі. Ноччу умераныя, днём невялікія. Ноччу месцамі на поўначы краіны чакаецца наліпанне мокрага снегу. Ноччу і раніцу у асобных раёнах туман, слабы галалёд. На дарогах галалёдзіца, вецер умераны. Тэмпература паветра на працягу сутак складзе ад -4 да +2 градусаў. Па паўночным захадзе краіны да -10 градусаў. У нядзелю 15 лютага на большай частцы тэрыторыі Беларусі надвор'е будзе вызначаць вільготная арктычная паветраная маса. Будзе воблачна з праясненнямі, месцамі, а днём па поўдні краіны шмат у якіх раёнах пройдзе снег. Удзень па поўдні чакаецца слабая мяцеліца, на асобных участках дарог галалёдзіца. Вецер умераны, удзень на поўдні парывісты. Тэмпература паветра мінімальная ноччу будзе ад -6 градусаў па поўдні да -20 градусаў па поўначы краіны. Максімальная днём ад -6 да -13. У паўднёвых раёнах месцамі -4, -5. У панядзелак 16 лютага таксама будзе воблачна з праясненнямі. Пераважна па паўднёва-ўсходняй палове краіны чакаецца снег, слабая мяцеліца, ноччу месцамі па Гомельшчыне моцны снег. На асобных участках дарог галалёдзіца. Вецер умераны, па паўднёвым усходзе парывісты. Тэмпература паветра мінімальная ноччу -12, -19 градусаў, пры праясненнях да -20
24. Месцамі па поўдні і паўднёвым усходзе -9, -11. Максімальна днём -6, -13 градусаў. Калі скончыцца зіма, дакладна невядома, бо дакладнасць прагнозаў моцна падае на 6-7 дзень, а прагнозы на 10-14 дзён практычны ліміт атмасфернай прадказальнасці. На гэтым мы сёння ставім кропку. Подписывайтеся на наш канал і пішыце каментары. Але не забывайцеся пра сваю бяспеку. З вами быў Руслан Ігнатовіч. Пабачымся.